Калі гавораць пра Высоцкага, многія пачынаюць збівацца на нейкі пафас. Вось паэт, грамадзянін, ён сваёй творчасцю, сваімі нервамі змагаўся з сістэмай. Наўрад ці ён задумваўся, ці змагаўся ён з сістэмай. Ягоная каштоўнасць у іншым. Ён настолькі пашыраў прастору свабоды у савецкага чалавека, таму ягоныя песні спрыялі тым ліку і беларускай свабодзе. І яны да гэтай пары абсалютна актуальныя, таму што не так шмат і змянілася з часоў 70-х гадоў. Ну так, з'явіліся мабільнікі, стала больш прадуктаў на прылаўках, з'явіўся інтэрнэт. Ва ўсім астатнім, што тычыцца Беларусі, Беларусь працягвае жыць, як у 76-м годзе, у той жа ступені несвабоды. І ці не таму яна працягвае жыць у гэтай несвабодзе, што ў свой час мала слухала і мала разумела Владзіміра Высоцкага. Праз векі, праз пяскі, праз снягоў каламуць. Всё імкнецца цяплом наталіцца паспець. Дык чаму ж тыя птушкі на поўнач лятуць, калі мусяць выключна на поўдзень ляцець? А не трэба ім веліч фальшывая, вось пад крыламі скончыцца лёд. І спаткае іх шчасце птушынае, з нагародай задёрскі палёт. Дык чаму ж не жылося, не спалася нам, што на хвалі высокай нас выгнала ў шлях? Зянне пасвіць не доліла нашым вачам. Гэта рэдка здараецца нават у снах. Цішыня, толькі чайкі маланкамі, мы іх кормім пустэчаю з рук. За безмоўнасць аддзякай з галактыкі будзе нам неразгублены гук. Як давно снятся нам толькі белыя сны, все адценні сцюдзёна снягі замялі. Мы ослепли давно от такой белизны, ды з вачэем ад чорнай палоскі зямлі. Наша горла маўкліва мароз пячэ, наша слабасць расце быццам дзень, ды аддзякай за ночы розпачы будзе вечны палярны дзень. Поўнач, воля, надзея, весь край без граніц, снег без бруду, нібыта жыццё без маны. Груганы, нам не выйдзе ўбуць вочы з вачніц, а таму, што не водзяцца тут груганы. Хто не верыў прародству дрымотнаму, снег не лёг адпачыць пры святле. У аддзяку за шчырасць самотную лёс аднойчы сустрэчу пайшлі.
Высоцкі самы складаны для выканання бард, таму што ён задае такі эмацыйны накал, які знізіць немагчыма. Ён закладзены і ў ён закладзены і музычна, ён закладзены і ў слове. Вось. А і складана яго спяваць, таму што знізіць гэты накал немагчыма. Але ёсць небяспека сваім крыкам стаць не бледным ценем Владзіміра Высоцкага, а ператварыцца ў нейкага другога Нікіту Джигурду. Я ўжо не першы раз чую ад некаторых людзей, што навошта перакладаць на беларускую мову было Высоцкага, калі і так усё понятна. Ну хай бы мне хто растлумачыў да канца, пра што песня «Райскія яблыкі» ці пра што песня «Шторм». Зразумела, што перакладаць нейкія гратысковыя гумарныя рэчы не мае ніякага сэнсу, таму што яны абсалютна не паддаюцца, на маю думку, перакладу. Вось. Але там, дзе прысутнічае высокая паэзія, філасофская паэзія, такія тэксты абавязкова павінны быць перакладзеныя, і гэта пойдзе на карысць і самой паэзіі Высоцкага, і на карысць беларускай мове. Я калісьці памру, мы калісьці заўжды паміраем. Як бы так угадаць, каб не сам, каб у спіну нашом, бо забітых шчадзяць, адпяваюць і пестуюць раем. Не скажу пра жывых, а нябожчыкаў мы беражом. Тварам вытнуся ў гразь, завалюся на бок артыстычна, і на крадзеных клячах душа паімчыцца ў халоп. Я ў садах райскіх яблыкаў бледна-ружовых пазычу, ды вартуюць сады і страляюць не пудлячы лоб. Прыскакалі, гляджу я, не райская штось панарама, злая пустка і глухое, глухое нішто напавеў. І між чужога нічога узвышалася кутная брама. І вялізны этап 1005 на каленях сядзеў. І як карэннік заржэ, я сцішыў яго ласкавым словам. Ты калючкі з бакоў ледзьве выдраў і грыву заплёў. Пасівелы стары надта корпаўся доўга за совам, і крахтаў, і бурчэў, і не змог адчыніць, і пайшоў. Ані хуку не выдаў, люд змучаны, як перад сконам, з анямелых каленяў на кукішкі враз перасеў. Тут маліна, братва, нас вітаюць малінавым звонам. Круг сябе паўтарыў і распяты над кругам вісеў. Кожны хоча як лепш, а ці шмат мне затоіна ў сховах. Мне даволі сяброў над труной, плачу жонкі было б. Ну а я наберу для іх яблыкаў бледна-ружовых. Ды вартуюць сады і страляюць не пудлячы ў лоб. Пасівелы стары, ён на варту крычаў камісарыў,
и прибегли с ключом, и задумали снов отчинять. Нехто шворным и ржавым, что есть эмоции, а брейки ударил. И як хлынули усе у тую радостную богодать. Я сканал на задах, ни при свечках в старых канделябрах, ни у Мадонны в светле Божий сын, а у палацы холоп. Вось и гущи сады, день озличишь мороженых яблык. Ты вартуют сады, я забитый не пудлячи в лоб. Прэч от гэтых мясцінаў пагнаў я встревоженных коней. Коні просяць аўсу, сухлі я закусіў пацямне. С поўнай пазухай яблыкаў панад пакручастым прадоннем. Да цябе я спяшаю, ты з раю чакаеш мяне. Ну вось нарэшце, дзякуючы кампаніі «Прастора Бай», пабачыў свет наш сумесны з Рыгорам Барадуліным дыск, які называецца «Дзве гітары». Вось, і з гэтай праграмы я гэтыя песні зараз выконваў. Вельмі сімвалічна, што ён выйшаў да 75-годдзя Владзіміра Высоцкага. Гэты дыск складае расейская аўтарская песня, класіка расейскай аўтарскай песні, паколькі жанр нарадзіўся ў Расіі, я сам на гэтых песнях вырас, мне давно хацелася іх спяваць па-беларуску, і мне здавалася, і правільна здавалася, што калі іх бліскуча, калі іх дакладна перакласці па-беларуску, гэтыя песні загучаць не то што па-іншаму, яны набудуць нейкі сённяшні сэнс. Яны стануць бліжэй да нашага сённяшняга часу, да нашай сённяшняй культурнай сітуацыі. І так, на маю думку, і адбылося. У мяне хапіла мазгоў не перакладаць гэтыя тэксты самому, а звярнуцца да перакладчыка, якому цалкам давяраю, і дзякуй Богу, Рыгор Барадулін мяне ў гэтым падтрымаў. Цямнее вечару вачу, ад шторму, што змывае далі, смугу даверыўшы плячу, звысоку я адзін сачу, як чарапы ламаюць хвалі, я спачуваць даю зарок загінулым, але здалёк. Я чую хрып і звон і скон, і лютасці адхон адпеты, не жарты ўзяць такі расхон, сабраўшы моц прабіць заслон і карак свой сламаць. Для мэты я спачуваць даю зарок загінулым, але здалёк. Успенены табун цяче, кудлатіць грыбы на вальніца, захоча хваля ўстаць яшчэ, ёй нехта ногі падсяче, і ў прорву рухне кабыліца. Паспачуваць я дам зарок загінулым, але здалёк. І прыйдзе мой чароду след, мяне людзей цясніць да краю, нібыта цесны гэты свет. Я надламлю сабе хрыбет і галаву сваю зламаю. Хай нехта дасць сабе зарок паспачуваць хаця б здалёк. Сядзяць шматлікія ў вяках па берагах і назіраюць уважліва і пільна, як
тут іншые на камянях халовы и хребты ломають, поспочувать дали сорок загинулым, а лес далек. Ты у присмерках ночного дна, в глыбинях, где отчай сгорае, устане хваля, як стяна, неимоверная одна на берах рынется яна, и у всех хлыне, кто назирае, поспочувать я дам сорок загинулым, а лес далек. Поспочувать я дам сорок загинулым.